Толькі ў мінулым верасні тут мянялі камунікацыі, закладвалі падмурак. І вось ужо новы будынак сустракае першых пацыентаў. Плошча прыёмнага пакоя павялічылася амаль у 5,5 разоў. Урачы жартуюць. Цяпер нават дзіўна, як гэта раней працавалі ў цеснаце. Незручным быў пад'езд для машын хуткай дапамогі з вуліцы Леніна. Цяпер і ён змяніўся. Есть полноценные смотровые, процедурный кабинет, реанимационный зал. То есть наши пациенты сейчас находятся в комфортных условиях. Но и у докторов улучшились условия работы. Теперь есть возможность осматривать индивидуально каждого пациента, чтобы никто не мешал беседе доктора и врача. Ведь все-таки это достаточно интимная вещь, состояние здоровья каждого пациента. У новым прыёмным пакоі 20 кабінетаў. У іх ліку санпрапускнікі з абсталяванымі душавымі. Ужо абсталяваны стаматалагічны кабінет. На другім паверсе новага лячэбнага корпуса дыагнастычны комплекс. Усе будаўнічыя аздабляльныя работы ўжо завершаны. Возрастет комфорт пациентов, в первую очередь. Комфорт обследования доктора пациента тоже вырастет. Плюс при дооборудовании диагностическим оборудованием это будут 2 томографа, магнитно-резонансный томограф и компьютерный рентгеновский томограф. Плюс оборудуется лаборатория, плюс поступит в эндоскопию новое оборудование, плюс кабинет УЗИ поступит. УЗІ-апарат экспертного класса. Частка новага абсталявання ўжо заняла свае законныя месцы. Іншыя на падыходзе. Зараз праходзяць тэндеры на закупку. Вось тут, напрыклад, размесціцца магнітна-рэзанансны томограф, а гэта кабінет УЗІ. А ў лабараторыі тэрміновых аналізаў ужо ідзе наладка высокатэхналагічных медыцынскіх прыбораў. Цалкам укамплектаваць аддзяленне плануецца да канца года. Ну а на старых плошчах размесцяцца дадатковыя палаты траўматалагічнага аддзялення. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».